Jakub, слуга Бога і Пана Єзуса Христа, вітає 12 племёнаў у дыаспары. Браты мае, калі трапляеце ў разнастайныя выпрабаванні, з вялікай радасцю прымайце іх, бо ведаеце, што выпрабаванне вашай веры нараджае цярплівасць, а цярплівасць няхай будзе дасканалая, каб вы былі дасканалыя і беззаганныя, ні ў чым не маючы недахопу. Калі некаму з вас не стае мудрасці, няхай просіць у Бога, які шчодра дае ўсім і не дакарае, і будзе дадзена яму. Але няхай просіць з верою і не сумняваецца, бо той, хто сумняваецца, падобны да марской хвалі, якую ўздымае і кідае вецер. Няхай гэты чалавек не думае, што атрымае нешта ад Пана, як чалавек двудушны, нясталы ва ўсіх сваіх шляхах. Няхай хваліцца прыніжаны брат сваім узвышэннем, а багаты сваім прыніжэннем, таму што праміне, як цвет травы. Бо ўзышло сонца, і спёка высушыла траву, і цвет яе апаў, і прыгажосць яе знікла, так і багаты завяне на сваіх шляхах. Шчаслівы чалавек, які вытрымлівае выпрабаванне, бо калі будзе выпрабаваны, атрымае вянец жыцця, які Бог абяцаў тым, хто любіць яго. Падчас выпрабавання няхай ніхто не кажа, што Бог выпрабоўвае яго, таму што Бога нельга выпрабаваць злом, і сам Ён не выпрабоўвае нікога, але кожны выпрабоўваецца ўласнай пажадлівасцю, якая прыцягвае і зводзіць. Зачаўшы, яна нараджае грэх, а калі грэх саспее, ён нараджае смерць. Таму не дазваляйце сябе звесці, мае мілаваныя браты. Усялякае дараванне добрае і усялякі дасканалы дар паходзіць звыш ад Айца святла, у якога няма зменлівасці або ценю змены. Пастанавіўшы, нарадзіў нас Айцец словам праўды, каб мы былі пэўным пачаткам ягоных стварэнняў. Ведайце, мае мілаваныя браты, няхай кожны чалавек слухае з ахвотай, але не будзе ахвочы да размоў, не будзе ахвочы да гневу, бо чалавечы гнеў не здзяйсняе Божай справядлівасці. Таму адкіньце ўсялякую нячыстасць і празмерную злосць і прыміце з пакораю пасеянае ў вас слова, якое можа збавіць вашыя душы. Будзьце ж выканаўцамі слова, а не толькі слухачамі, якія падманваюць саміх сябе. Бо той, хто слухае слова, а не выконвае яго, падобны да чалавека, які разглядвае свой натуральны твар у люстэрку. Прыгледзеўся да сябе, адышоў і адразу забыўся, якім быў. Аднак той, хто пранікае ў дасканалы закон свабоды і трывае ў ім не як забыўлівы слухач, але як чынны выканаўца, той будзе шчаслівы ў тым, што робіць. Калі хто лічыць сябе пабожным, не ўтаймоўваючы свайго языка, але зводзячы сваё сэрца, то марная яго пабожнасць. Чыстая безаганная пабожнасць перад Богам і Айцом – гэта наведванне сіротаў і ўдоваў у іхняй нядолі і захаванне сябе незаплямленым светам.